Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Падрыхтоўка да будучых прэзідэнцкай і парламенцкай кампаній паступова набірае абароты. Палітыкі па чарзе заяўляюць аб форме свайго удзелу, хотел сказать не удзелу, але про неудзел пакуль не чуў, так что удзелу у выбарчых кампаній, альбо парламенцкай, альбо прэзідэнцкай. Вось некаторыя нават абралі менавіта студыю Еўрарадыё як такую трыбуну для того, каб выступіць з заявай пра свой намер удзелу ў будучых выбарах, як это было з Аленай Анісім. Назіральнікі таксама пачалі рыхтавацца да будучых кампаній, назірання на іх. Пра тое, якую форму свайго ўдзелу ў гэтай кампаніі, у двух кампаніях абрала грамадская кампанія «Гавары праўду», мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі Андрэем Дмітраевым і ось яшчэ адзін госць на падыходзе будзе праз хвіліну Тацяна Караткевіч. Добрый дзень, Андрэй. Прывітанне. Андрэй, не было, давайте вот з самага пачатку, не было... Галілея і Боба Марлея. Да, конечно. Калі вот ад Боба Марлея сыходзіць, то не было ўвогуле разваг на тэму удзельнічаць ці не удзельнічаць у будучых выбарах? Нет, не было. Не было. Гэта рашэнне, говорю праўду, якое прынята яшчэ даўно, што удзел дадае больш у выніку як для арганізацыі, так і для грамадства, чым ці то байкот, ці то ігнор. І ў 2012 годзе мы заявілі тады, што будзем удзельнічаць ва ўсіх палітычных кампаніях, будзем карыстоўваць іх і ўвогуле скарыстоўваць усе магчымасці, якія з'яўляюцца, не толькі выбарчай кампаніі. Ну і пакуль што мы не бачым сэнсу і падставу мяняць гэтае рашэнне. Дякую, Тацяна, што далучыліся да нас і не спазніліся на 15 хвілінаў. Вот можна зараз вы будете глядзець выключна на мяне, не позірк не кідаць вось сюды. Андрей, можаш... А можна, дзе камера? Я хочу глядзець на Да, выбаршчыкаў добра, вось сваіх. камера вот гэта будучым сваім выбаршчыкам. Тацяна, две выбарчыя кампаніі, парламенцкая, прэзідэнцкая. Вы ў якасці кандыдата браць удзел у якой будете? Я буду, абяцаю вам, дарагія мои выбаршчыкі, буду удзельнічаць у гэтых кампаніях у якасці кандыдата. У абодвух? Паглядзім. А што глядзець? Часу мала засталося. Як мала? Так мы ўжо ў працэсе. Мы адразу сказалі, у 15 годзе... Не глядзіце на Дмітраева, глядзіце ў камеру. Я гляжу, што... Ну, потому что бачу свайго калегу, партнёра, чаму не могу... Я ведаю, у вас распрацавана сістэма знакаў. Не, Зміцер, у нас все просто. Мы ў 15 годзе на наступны дзень пасля выбараў вырашылі, што все, мы ідзем. І ты быў на гэтай пресс-конференцыі. Да, і ты быў на гэтай пресс-конференцыі. Я не ведаю, у чым пытанне. Пытанне ў тым, у якой выбарчай кампаніі канкрэтна будете браць удзел вот вы, Тацяна Караткевіч, менавіта. Ну, тут вельмі шмат сцэнароў, таму рабіць гучныя заявы мы сёння не бачым сэнсу. Сёння вельмі важна, каб людзі на месцах адчулі, што ёсць альтэрнатыва. Ёсць арганізацыя моцная, ёсць лідары. Добра, паказваць альтэрнатыву вы будете канкрэтна вы. У якой кампаніі, парламенцкай ці прэзідэнцкай? Я ў кампаніі «Гавары праўду» буду паказваць альтэрнатыву. У вас набліжаюцца выбары там у кампаніі «Гавары праўду»? Не, у нас набліжаюцца выбары ў краіне. Таму вось мы зараз запустілі свою школу будучага кандыдата. У нас уже прайшлі 20, першы крок 20 чалавек. Вось мы хотим набіраць хаду, што самае галоўнае. Сёння важна падрыхтавацца, важна працягваць. Сёння, калі запытваешся ў людзей, чаго яны чакаюць ад лідара, вось яны кажуць, што першае патрабаванне, каб ён быў паслядоўны. Вось, каб ён быў публічны, як паслядоўны лідар, вы будете паслядоўна удзельнічаць у прэзідэнцкай кампаніі. Я буду удзельнічаць вельмі актыўна і ў парламенцкай кампаніі, і ў прэзідэнцкай. То есть і туды пойдзеце кандыдатам?
Я буду актыўна удзельнічаць, Зміцер. Или мы будем тут 30 хвілін про гэта казаць. Давай лепш про людзей, про то шчымасці да людзей, Мы говорим зараз... як дагрукацца, сказаць, людзі, давайте удзельнічаць. Таму што, трэба прыгледзецца і да сацыялагічных апытанак. Вось мы на нашай школе разглядалі, мы бачым, што большасць людзей ўсё ж таки ідуць на выбарчыя участкі для таго, каб пабачыць, адчуць, што ёсць альтэрнатыва. І вельмі важна, каб яны да таго, як яны прыйдуць на гэтыя выбарчыя участкі, яны з гэтым чалавекам пазнаёміліся, пабачылі, пачыталі яго праграму, магчыма, далучыліся да яго каманды у якасці валанцёра. Разумееш? Вось тады мы будзем мець іншыя вынікі, жыць у іншай краіне. З мірнымі пераменамі. Калі сумяшаюцца два таких іпастасі ў адным чалавеку, палітык і жанчына, то выцягнуць праўду. Толькі правду, кажа Зміцер. Я не пачуў. Тебе жанчыны хлусяць звычайна? Андрей, давай поговорим про мужскі, не будем про жанчын. Зараз я паспрабую адцягнуць твой позірк ад мяне, не пераміргвайся з Тацянай. Я разумею, Тацяна ўжо... Бачыш, немагчыма. Бо, як ты правильно сказаў, две іпастасі, і палітык, і жанчына. А я не магу не звяртаць на гэта ўвагу. Андрей, Тацяна ўжо схадзіла на выбары прэзідэнцкія ў якасці кандыдата. Твоя чарга? Вельмі добра. Твоя чарга? Згодны. Ты пойдзеш кандыдатам на прэзідэнцкія? На парламенцкія пайду дакладна. На прэзідэнцкія будзем вырашаць. Мы уже сказали сегодня ці Тацяна, ці я. Хотя, я могу сказать широ, недавно у нас была такая великая нарада, и обмярковывался и третий вариант, и была идея, и она просто обмярковывалась, ці не варта нам выйсці з яшчэ одним кандидатом, и есть нават цікавыя прозвішчы, бо, найперш, говорю правду, доказала, что умее знаходзіць вельмі цікавых людзей і рабіць іх усеагульна вядомымі і сапраўды добрымі палітыкамі, а па-другое, яшчэ да выбараў год. Што сёння самае галоўнае, калі мы кажам пра выбары? Вельмі проста. Структура павінна быць гатовая сабраць подпісы і сапраўды агітаваць, далучаць да сябе новых людзей. І другое, мы павінны выставіць такую праграму, а мы уже давно сказали, ніхто, а што, говорю правду, да, якая будзе сапраўды вырашаць. І мне падаецца, што тыя пытанні, з якіх ты пачаў, Зміцер, яны ж сёння не стаяць на павесткі дня. Галоўнае пытанне сёння, вось гэта не байкот ці удзел, які там у Фейсбуку абмяркоўваецца, ніхто там будуць Краткевіч, Змітрыеў ці Лукашук. Дарэчы, ты, тебе ж 35 год ёсць. Я не сябра, говорю правду. І ў Беларусі нарадзіўся. Як і любой іншай структуры палітычнай. Для нас гэта не прынцыпова, мы можам падумаць. Любы кандыдат шукае падтрымку ў нашай арганізацыі. Але калі сур'ёзна, пытанне вось якое. Калі нічога не мяняецца ізнутры і вонкава, прынцыповая сітуацыя як сёння. Мы разумеем, якія гэта выбары. Мы разумеем, якія яны даюць нам магчымасці. І галоўнае пытанне, а чаго мы агулам, разам апазіцыяй, разам грамадзянскай супольнасцю у гэтых выбарах можам дасягнуць для людзей, для грамадства, для краіны агулам, якія вынікі рэальныя. Бо калі мы кажам, калі б мы тут сядзелі нават ва ўкраінскіх умовах, то я нават зразумеў твае пытанні, там сапраўды гэта было б вырашальна, а гэта не вырашальна. Вырашальна, ці мы разумеем сапраўдныя мэты, якіх можам дамагчыся. І гэта і ёсць галоўнае пытанне да апазіцыі. Да цябе пытанне вось у мяне. Вось як так? Ты сёння запытываешься у нас, пытаешься, а ты ж ужо у Інстаграме і Фейсбуку напісаў, што спадарня Алёна Анісім уже прэзідэнт. То есть ты уже уже и выбрал, и обрал, то якая тебе цікавость? Нават, я ж год не написал. Нет, так а что, уже все равно. Так что, все равно. То есть ты и профессиональную этику порушил, нават, и сдал то, что ты ведаешь больше, чем остальные. Ну, праца у мяне такая інсайды собирать. Вы мне лепш іншае скажите. Я вот не могу... Я разумею, галоўнае не хто, а што, і гэтак далей, але у чым прычына? Вот чаму не можа арганізацыя так доўга вызначыць? Вы думаеце, вот таким чынам прыцягнуць увагу да кампаніі, да будучай сваёй электаральнай кампаніі, удзелу ў ёй? Вот чаму не вызначыць? Вот я иду, там говорить Андрей, Тацяна уже сходила, цяпер я иду на прэзідэнцкія выборы, Тацяна говорит, я пойду на парламенцкія, трэба ўсё ж таки там паспрабаваць прабіцца. Вот чаму, чым прычына? Бо гэта не паход у краму. Гэта не забаўляльная поездка, дзе Таня сказала, Андрей, ведаеш, я уже была в Диснейленде, сходи и ты зараз, да, погляди.
гэта велізарная праца. Падабенства вельмі добрае, як мне. Насамрэч, калі ты на гэта глядзіш не звонку, а калі ты разумееш, якая гэта праца і кандыдата, і каманды знутры, а ў нашых умовах гэта ізнуральная праца, бо яна без фактычна сродкаў, з вельмі абмежаванымі магчымасцямі, з атакамі з абодвух бакоў, то ты разумееш велізарную адказнасць, якую ты бярэш на сябе, якую бярэ на сябе арганізацыя. Таму мы проста не спяшаемся з такімі адказамі на пытанне. Мы не збіраемся зараз выстраліць, чтобы сабраць там 25 лайкаў. Гэта не пра гэта, гэта пра тое, яшчэ раз кажу, чаго мы можам дамагчыся, калі мы будзем бачыць сітуацыю, у якой высоўванне Тацяны будет даваць больш магчымасцю дамагчыся мэтаў, які мы перад сабой паставім, пойдзе Тацяна. І ты наступіш на горла сваёй песні? Я буду разам спяваць з Тацянай. Калі мы пабачым, што трэба мне ісці, і гэта дае больш, пойду я. Калі мы пабачым, што, напрыклад, сітуацыя так мяняецца, што трэба падтрымліваць кагосьці іншага, і гэта краіне дасць сапраўды больш, і грамадству, і нашым выбаршчыкам, з якімі мы працуем, то мы выберем так. Гэта не пра тое, хто пойдзе ў краму. Гэта пра тое, чаго мы можам дамагчыся удзелам у сёння палітычных кампаніях. Такое ўражанне, што у вас няма сваіх асабістых палітычных амбіцый. У нас проста ўжо іншы погляд на палітыку. Проста такі вельмі, я б сказала, дарослы. Мы не слабыя, як ты кажаш, таму што не можам вызначыцца. Наадварот, мы ўжо вызначыліся, што трэба рабіць гэтую палітыку рэальнай, прывабнай для людзей, пашыраць удзел, множыць лідараў, каб іх было не 1, 2, 3, а больш, каб лідары былі больш на месцах. Таму мы ставім сабе мэту, напрыклад, каб «Гавары праўду» была не ў 30 раённых цэнтрах, а ў 50, так? І каб там людзі на месцах адчувалі, што вось ёсць альтэрнатыва, ёсць моцная арганізацыя. І сваім гэтым рашэннем мы вельмі устойлівыя ад гэтых штормаў апазіцыйных, там, хто пойдзе, там, а можа ігнараваць, а можа пасядзім на дзіване, а можа ў грыбы сходзім у лес, так? Ну, то есть вот мы ад гэтага ўжо устойлівыя. Для нас палітыка — гэта штодзённая праца на тое, каб зрабіць моцную арганізацыю, зрабіць перамены, вось, у першую чаргу у свядомасці людзей, даць ім сілу асэнсаваць тое, што яны таксама вырашаюць, кожны з беларусаў вырашаюць, што якая будучыня будзе, і каб гэты патэнцыял можна выкарыстоўваць для таго, каб тыя перамены, якія хочуць людзей, яны адбыліся. Гэта ў першую чаргу. Добра, давайте, каб часова закрыць гэтую тэму. Не спяшацца, гэта не слабасць, гэта сіла. Ну, добра. Часова закрыем гэтую тэму, каб вот такое пытанне, якое закрые часова гэтую тэму. Якім чынам ты тут тлумачыў, што мы паглядзім, хто там мацней, хто не мацней, але якім чынам усё ж такі канчаткова будзе прымацца рашэнне? Паводле вот зараз папулярнае такое слово праймерыз, ці вот як это будзе адбывацца у вас? Ці там паперку, там, хто выцягне запалку кароткую, даўгую? Дарэчы, чаму не? Добрае. Тут у цябе і будзем выдёргіваць запалкі, калі пойдзем так. Але пакуль мы плануем з'езд «Гавары праўду», і ён мы плануем правесці ўвосень, і на гэтым з'ездзе мы будзем прымаць рашэнне. Як мы да яго падрыхтуемся, да гэтага з'езда, пабачым. На сёння, я думаю, што мы да з'езда вызначым кандыдатуру і прапануем з'езду гэтую кандыдатуру падтрымаць. Мы гэта хто? Гэта рэспубліканская рада «Гавары праўду», то бок кіруючы орган «Гавары праўду». Вось так, Зміцер, вось так робіцца сур'ёзная, Тацяна, я думаў, што я маю нейкае вот такое уздзеянне ментальнае на жанчыну, ты мне выдасі праўду, але вот не сказала лідар «Гавары праўду» мне праўду пакуль што. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Андрэй Змітрыеў, Тацяна Караткевіч, Зміцер Лукашук у студыі. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Вернемся праз хвіліну. Прагні прыгодаў. Еўрарадыё.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Расія не разглядае пытанне пра размяшчэнне ў Беларусі сваіх ракет у адказ на выхад ЗША з дамовы аб ракетах сярэдняй і меншай далёкасці. Пра гэта сёння заявіў амбасадар Расіі ў Беларусі Міхаіл Бабіч. Што тычыцца размяшчэння ракет, то гэтага не будзе адбывацца, бо гэтага не патрабуецца дзейная канфігурацыя сумеснай ваеннай групоўкі дазваляе вырашаць любыя ваенныя задачы, заявіў расійскі амбасадар. Раней заяўляў, што бяспека Рэспублікі Беларусі застрахаваны ўзброенымі сіламі Расійскай Федэрацыі і ядзерным парасонам. Стала вядома пра яшчэ адну сямейную драму. Напярэдадні Новага года ў Дзівіне Кобрыскага раёна адбыўся канфлікт са стралянінай. Да 44-гадовага мужчыны прыйшла былая жонка, хацела забраць сына, які гасцяваў у бацькі, але бацька не захацеў аддаваць дзіця і нават не даў жанчыне прайсці ў хату. Распачалася сварка, пасля чаго мужчына ўзяў пнеўматычную вінтоўку і прастрэліў жанчыне нагу. Тая пайшла параненая да ўчастковага, па выніках праверкі распачатая крымінальная справа. Трэці расіянін учыніў самагубства праз пагрозу высылкі з Беларусі. Гэта ўсяго за 2 месяцы. 68-гадовы грамадзянін Расіі Мікалай Демідзенка учыніў самагубства. Яго збіраліся выслаць. Ён пражыў 12 год у Карэліі, вярнуўся ў Беларусь з савецкім пашпартам і не мог аднавіць дакументы. Меў да таго ж праблемы з алкаголем і быў бездапаможны ў жыцці. Еўрарадыё ўжо паведамляла пра 2 папярэднія самагубствы з такой жа нагоды. Справа тычылася 35-гадовага і 36-гадовага расіян. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з лідарамі кампаніі «Гавары праўду» Андрэем Дмітриевым і Тацянай Караткевіч мы гаворым пра фармат удзелу іх структуры ў будучых парламенцкіх і прэзідэнцкіх выбарах. Так і не дамогся, я хоць вельмі стараўся ад іх уцямнага адказу, хто ж з іх канкрэтна ў якой кампаніі будзе ўдзельнічаць. Ну, апроч Андрэя, які сказаў, што ў парламенцкай будзе дакладна, але не выключае, што і на прэзідэнцкую замахнецца. Ўсё ж такі палітычныя амбіцыі ёсць. Палітык малады, хоць і не малады ўжо ў палітыцы, скажем так. Іншае пытанне. Таксама, вот мы гаварылі пра моднае зараз слова праймерыс, а ёсць яшчэ одно моднае слово коаліцыя. Гавары праўду, ўсё ж такі з кім-небудзь паспрабуе ўступіць у коаліцыю? Тацяна, вот вам як... Мы открыты для супрацы. Вы зараз гаворыце як Гайдукевич малодшы. Ну правда, по пытанню адзінага кандыдата мы уже вырашылі, што мы ідзем сваім кандыдатам. Таму, вось по гэтаму пытанню... То есть сваім адзіным кандыдатам. Сваім адзіным кандыдатам. Ці адзінай. Ці адзінай кандыдат. Вось, дарэчы, вот мне цікава, вось, я стала такой гендерна-адчувальнай апошнім часам, да? Это модно зараз, да. Да. І вось, ты вось адчуў амбіцыі Андрэя, да? А вось маі не адчуў. Я это не адчуў. Калі Андрэй казаў, што Тацяна, вот калі вырашым, што Тацяна будзе на маю карысць, так назіраў за табой, нават паказваў, што глянь, што гаворыць. Ты вот не адрэагавала асабліва. Так а што, на што рэагаваць? Ну, то есть я ж табе сказала, што буду ўдзельнічаць, а ты вось не пачуў. Вот это вот цікава. Я пачуў у прэзідэнцкай кампаніі. Да, конечно. Вось, вернемся да супрацы. Мы даўно ўжо выпрацавалі свой фармат узаемадзеяння. Калі ёсць у нас у палітычнай павесткі пункты, дзе мы можам супрацоўнічаць з іншымі дэмакратычнымі арганізацыямі, мы гэта робім. Мы гэта будзем рабіць. Все астатняе адкрыта, правда. І ведаеш, у кампаніі прэзідэнцкай на працягу гэтага часу мы узаемадзейнічаем з іншымі арганізацыямі. Да, я памятаю словы цяперашняга лідара партыі БНФ Алексея Янукевича, который сказаў: «Вы, Тацяна, моя самая вялікая палітычная памылка». Ну, што я магу зрабіць? Улюблёны чалавек расчараваўся.
Вось, таму як вот я зараз прыйшла к вам у студыю з мерапрыемства канферэнцыі па гендернай роўнасці. Па тэме, да, роўнасці мужчын і жанчын, вось перспектыва, магчымасці, на якой прысутнічалі ўсе. Вось, і Віталій Ромашэўскі, і Лебедзька, і прадстаўнікі камуністаў, і ОГП, мы абмяркоўвалі вось гэтую тэму. Вось актуальнасць канцэпцыі пра закон профілактыкі хатняга гвалту. Таму як бы вось мы працуем, дыскутуем, высоўваем прапановы і знаходзім кампраміс. Таму як бы вось яно на практыкі як працуе. Да, і камуністы, і калумністы. І, дарэчы, вось у нас ёсць вынік. Я прашу, што перабіваю, но вось калі я была кандыдатам у прэзідэнты, напрыклад, ТБМ звярнулася да нас з прапановай вось пра нацыянальны універсітэт. І гэты пункт быў адзін з пунктаў маёй праграмы. Нашай праграмы «Гавары праўду», якую мы прадстаўлялі. Вось, і дагэтуль прадстаўляем. Вось ён вынік супрацы. Андрэй, раз мы ўжо загаварылі, Тацяна тут раскрыла таямніцы кааліцыі магчымыя, яны адкрытыя там для ўсіх. Скажы мне, вот я неаднаразова чуў такія выказванні, «Гавары праўду» гэта не апазіцыя, вот гэтыя могуць быць, а «Гавары праўду» і ЛДП не. Вот не абражае такое, што не прымаюць, так бы мовіць, свой сярод чужых і чужы, ці наадварот, чужы сярод усіх. Называется, не сошлись характерами. Не, ну гэта просто такая гульня, гэта канкурэнцыя, і зразумела, чаму выштурхоўваюць. Нагадаю, што такім жа чынам спрабавалі ў свой час пасля 2006 года выштурхнуць з апазіцыйнага кола Александра Міленкевіча, менавіта таму, што ён адзін быў мацней за ўсіх астатніх, і все просто баяліся, што калі ён будзе разам, то іх не будуць заўважаць, а яго будуць. Па шчырасці гэта неправда. Бо жыццё паказвае, што нельга нікога так выштурхнуць, што не яны, прынамсі, апределяюць, хто тут апазіцыя, хто не, хто гэта, людзі самі вырашаюць. І калі ты грукаеш у дзверы, кажаш «Гавары праўду», то людзі адразу разумеюць, што ты не ўлада, не Белая Русь, не прафсаюз, а ты апазіцыя, ці ты альтэрнатыва. Але вось гэтая звычка, на жаль, яна перадаецца яшчэ і ад старых, да, якія прыйшлі з камуністычных часоў у палітыку і пасля перадаюць я зараз і маладым, але яна проста засталася. І падаецца, што так правільнее. Ну, мы так не лічым, што гэта правільнее, але і не абражае, бо гэта ніяк не перашкаджае нам дзейнічаць, а часам па шчырасці наадварот дапамагае. Бо шмат людзей, якія расчараваны ў тым, што апазіцыя рабіла 20 год, калі мы пачалі казаць пра мірныя перамены, пра іншыя падыходы, пра дыялог, пра тое, што трэба выкарыстоўваць усе магчымасці, што трэба адэкватна ставіцца да тых сілаў, якія мы маем, і разлічваць іх, хаця б нейкія крокі наперад былі зробленыя. Шмат людзей прыйшлі і сказалі: слухайце, мы нарэшце пабачылі адэкватную апазіцыю. Вось мы тая адэкватная апазіцыя, якая сёння ёсць, такая мягкая сіла беларускай апазіцыі, але якая дазваляе нават з нашымі магчымасцямі пакрысе дамагацца канкрэтнага выніку. Ну, з іншага боку, і якія-небудзь высокія чыноўнікі могуць спакойна з вамі сустракацца, бо там же ж кажуць апазіцыянеры, што яны не апазіцыя, то чаму не сустракаюцца? Гэта неправда. Тое, што зараз адбываецца з уладай, гэта вельмі сур'ёзная тэма і можа нават асобнага эфіру. Але тое, што мы бачым за апошні год, я хочу сказаць, хуткасць, з якой улада бранзавее, я такога яшчэ ніколі не бачыў. Гэта проста неверагодная хуткасць. Я гэта бачу па розных чыноўнікаў, якія проста нават не бачаць сэнсу ні з кім размаўляць. Яны толькі хочуць даводзіць, да? І гэта проста павышаецца. Яны на словах кажуць, трэба слухаць людзей, але насамрэч гэтага не адбываецца. І яны нават шчыра не разумеюць, чаму яны павінны кагосьці ўлічваць, акрамя самых сябе. Таму я хочу сказаць, што нет, чыноўнікі сёння, вось мы рабілі 6 форумаў «Гавары праўду», у некаторых выпадках мы па 5 разоў здымалі пакоі, бо толькі мы здымем, тэлефануем запрасіць чыноўнікаў, праз 5 хвілінаў гэты ж самы чыноўнік тэлефануе ў гэтым месцы і кажа: што гэта такое, каму вы там здаёце, паглядзіце, ну і ўсё такое. Таму гэта праца велізарная, каб зняць гэты страх. Ён узаемабаковы, але каб яго зняць і каб сапраўды быў дыялог не толькі ў Менску, але і рэгіёнах, гэта велізарная праца, якую трэба весці, калі мы хочам захаваць і незалежнасць, і краіну, і суверэнітэт, і агулам захавацца як здаровае грамадства. Але слухаюць нас і размаўляюць чыноўнікі
Таму што мы зрабілі вялікую працу вось по таму як па прэзентацыі сваіх пазіцый палітычных, так? Таму калі мы ідзем, яны ведаюць, што мы тая палітычная сіла, тыя лідары на месцах, якія выслухаюць і зробяць нейкую прапанову. Таму што для нас у арганізацыі ёсць такі прынцып, калі мы крытыкуем, мы заўсёды прапановваем нейкае альтэрнатыўнае рашэнне. Як было пра дэкрэт нумар 3, вось, напрыклад, і па іншых пытаннях. Таму і прыслухоўваюцца. Добра, дзякуй. Мне гаварыць пра тое, якія вы хорошыя, мы як-небудзь знойдзем асобны час. Зараз іншае. І зноўку, гледзячы не на Андрэя, на гэту камеру, скажыце так коротка, вы сапраўды шчыра, дакладна сабралі ў 15-м годзе 100 000 подпісаў неабходных для рэгістрацыі? Конечно, кажу вам шчыра, выбаршчыкі, сабрала усе 114 000 подпісаў і здала. Ніякіх там падробных, там ксеракопій? Не. Ці ў гэтым, ці ў наступным годзе, калі там будуць наступныя выбары, гавары праўду, таксама упэўнена, што збярэ неабходную для рэгістрацыі колькасць подпісаў? Мы працуем над гэтым. У «Гавары праўду» было 2 кандыдата ў прэзідэнты. У нас мы самыя дасведчаны. Можна гэты момант выкарыстаць? Самарэклама. Да, самарэкламную. Гэта праўда. У нас быў кандыдат у 2010, у 2015. Мы ведаем, якая гэта праца. І сёння тыя людзі, якія кажуць, што мы там як быццам бы не сабралі гэтыя подпісы, яны просто памыляюцца. Яны хлусяць, гэта праўда. Мы штодзён выязджалі, я з рэгіёнаў не вылазіла, з пікетаў і з усіх астатніх, так як і ўся моя каманда, якая, дарэчы, пашыралася падчас збору подпіса імгненна. Каб я не быў такім дасведчаным журналістам, гледзячы у вочы Таццяны, такія шчырыя, я бы паверыў. Я не магу, не маю права канчаткова давяраць. Андрэй, ісці на выбары, а паўсюль з усіх бакоў кажуць, і ад вас, по-моему, я чуў таксама, што выбараў ўсё ж такі няма. Які сэнс браць удзел у тым, чаго няма? Чаму можа ўсё ж такі прыслухацца да меркавання паважанага Владзіміра Мацкевіча, Ягорава, Усава? Яны ж палітыкай не займаюцца, таму іх там вельмі мала, яны і не подпісы не збіраюць, і з людзьмі не размаўляюць, таму не бачу сэнсу тут ніякага прыслухоўвацца. Яны адстойваюць свае інтарэсы. Яны адстойваюць цалкам свае інтарэсы. Выбары ёсць. Пачакай. Это не інтарэсы выбаршчыкаў, гэта свае інтарэсы. У нас іншая сітуацыя, мы палітычная структура, мы удзельнічаем у выбарах, каб вырашыць канкрэтныя пытанні. Так, гэта сёння не толькі пытанне праходу, напрыклад, у парламент, хаця гэта немагчыма зрабіць, Канапацкай бы сёння не было, і анісім, калі б яны байкатавалі. То бок, ўсё ж такі трэба удзельнічаць і ціснуць на ўладу. І спадзявацца, што раздадуць адзін мандат. Вось апазіцыя спадзявалася ў сакавіку мінулага года, што, памятаеце, як у вас тут Губарэвіч сядзеў, і астатнія казалі, 40 чалавек прапусцяць зуб даю. Дзе зубы? Не бачу ніводнага, але ніводнага не бачу і ў мясцовых саветах, бо спадзяваліся. А мы казалі, трэба не спадзявацца, а ціснуць на ўладу і даводзіць рознымі метадамі, што, слухайце, у мясцовых саветах, у парламенце павінна быць альтэрнатыва, і не 2 чалавекі, а больш, бо сёння значна больш людзей у грамадстве хочуць бачыць альтэрнатыву. І таму зноў-такі мы зараз кажам, трэба ціснуць, і ўдзел у выбарах гэта таксама ціск і па гэтаму пытанню. Але мне падаецца, што калі мы кажам пра прэзідэнцкую кампанію, пра парламенцкую кампанію, ўсё ж такі трэба знайсці канкрэтныя пытанні, якія мы маглі б вырашыць гэтымі кампаніямі, якія мы маглі б сказаць, вось пасля дэманстрацыі грамадства падтрымкі такога вырашэння немагчыма яго ігнараваць. Таццяна гэта зрабіла ў 15-м годзе. Як бы тут хто не сумняваўся, але менавіта Таццяна праз гэты слоган «Мірныя перамены», а тады, нагадаю, была Украіна, не дала ўладзе проста зачыніць тэму пераменаў. Проста сказаць, як сказаў Лукашенко пасля выбараў, ніякіх пераменаў нам не патрэбна. Не ўсё ж такі патрэбна. І дыялог унутраны патрэбны, і перамены патрэбны.
патрэбны, і яны не змаглі ад гэтага адкруціцца. Зараз іншых пытанняў шмат, на якія мы не можам паўздзейнічаць, проста выседзячы на канапе і нават размаўляючы тут з табой. Гэта трэба ісці ад дзвярэй да дзвярэй, гэта трэба, каб людзі прыходзілі на ўчасткі, назіралі, галасавалі, гэта трэба грамадскі ціск. І вось толькі выбарчая кампанія грамадскі ціск па такіх пытаннях можа арганізаваць. Якія гэта пытанні? Мы зараз вырашаем, і таксама на з'ездзе ўвосень яны будуць абавязкова прадстаўленыя. Але наш удзел, я вам абяцаю, удзел «Гавары праўду» у прэзідэнцкай парламенцкай кампаніі будзе мець вельмі канкрэтны вынік для грамадства, не толькі для арганізацыі. Другое, то, што ты запытываў, Тацяна, наконт 100 000 подпісаў. Я скажу так, «Гавары праўду» сёння значна мацней, чым мы былі ў 15-м годзе. Давай узгадаем. За 3 месяцы да кампаніі Някляеў адзін пакідае кампанію, але гэта, безумоўна, наносіць пэўны удар па «Гавары праўду», эмацыйны удар. Пасля апазіцыя пачынае вагацца, як толькі яны не сабралі подпісы і сышлі ў ігнор, не здолелі працаваць. Гэта мы былі значна слабейшымі. Сёння «Гавары праўду» зарэгістраваная. Мы не толькі зарэгістраваны на рэспубліканскім узроўні, але за гэты час зарэгістравалі 6 абласных арганізацыяў. Мы маем 30 разбудаваных рэгіянальных аддзяленняў. Мы сёння падыходзім да лічбы ў 1000 актыўных чалавек, ўжо каб рыхтуемся да рэгістрацыі партыі. То бок мы сёння, я ж кажу шчыра, значна больш гатовы сабраць 100 000 подпісаў, плюс нам ужо не трэба губляць час на тое, байкатаваць і ўдзельнічаць. З якой павесткай мы пойдзем? Мы разумеем, хто наш выбаршчык, мы разумеем, што мы будзем гаварыць, і мы разумеем вось нашыя структуры. Я ўпэўнены, што далучацца і іншыя. І ў такім фармаце мы, безумоўна, 100 000 збярэм. Тацяна, вот все ж таки, сыходзячы з вашага вопыту, вы так добра стартанулі падчас парламенцкіх выбараў на сваёй выбарчай акрузе, але вот не атрымалася, і ёсць падазрэнне, што вашыя галаса аддалі, скажем так, некаму іншаму. Вы гатовы, вы ведаеце нейкія метады, каб абараніць аддадзеныя за вас галаса ад нейкіх маніпуляцый? Зміцер, я тут чула часам размову пра кампанію «Права выбора», якая распачала сваю працу. І хочу сказаць, што я як кандыдат, і да гэтага мы рыхтуем сваіх будучых кандыдатаў у парламент, яны абавязкова арганізоўваюць выбарчае назіранне за выбарамі. Такое якаснае. Так, у меня... Зараз яны будуць назіраць толькі за сваімі кандыдатамі. Кандыдатамі маецца на ўвазе тых палітычных структур, якія і ўтварылі гэтую кампанію «Права выбора». Я не пра іх кажу. Я кажу, што мы, як арганізацыя, мы заўсёды турбуемся пра тое, што у нашага кандыдата была якасная кампанія. То есть ён быў актыўны у кантакце са сваімі выбаршчыкамі, і ён таксама арганізоўвае кампанію назірання. Але я што хочу сказаць, што разумеючы нашу сітуацыю ў краіне з выбарамі, палавіна людзей, згодна сацыялогіі, веруць пра тое, што выбары ў нас чэсныя, чыстыя, празрыстыя. Палавіна людзей думаюць, што яны сфальсіфікаваныя. Мы у сваёй палітычнай працы, для нас выбары і вынік гэтых выбараў гэта адзін з этапаў палітычнай працы. Потому что я просто скажу, что я не один раз размаўляла со старшынямі выбарчых камісій, якія мне сказали наўпрост, ведна таму, што яны могуць даверыць такую інфармацыю Тацяне Караткевіч. Яны казалі: Тацяна, вы можете сидзець каля нас 24 гадзіны. Так? І все одно прайграеце. І мы ўсё роўна выканаем тое, што нам загадаюць зверху. Но гэта не азначае, што не трэба і не варта ўдзельнічаць у выбарах. Гэтыя людзі так робяць, таму што няма гэтай яўнай альтэрнатывы. Няма гэтага адчування, што яны абаронены, гэтыя людзі. Таму над гэтым трэба і працаваць, каб у першую чаргу я як кандыдат, іншыя кандыдаты маглі і праўда накіраваць сваіх прадстаўнікоў у камісіі. Таму гэты пункт, які мы таксама згодны з гэтым, пра тое, што у камісіях павінны быць прадстаўнікі кандыдатаў, ён можа якраз гэтую праблему і вырашыць, таму што камісія вырашае і падпісвае пратакол. Празрысты падлік галасоў можа дапамагчы. Там механізмы ёсць. Галоўнае, каб зрабіць так, чтобы яны былі зарэгістраваны. Для таго, каб у камісіях былі прадстаўнікі кандыдатаў,
Ну, трэба шмат людзей мабілізаваць на гэта. Вось. Таму трэба працаваць сёння не над тым, хто, да? А над тым, што, каб больш людзей зацікавіць на ўдзел. Вось так і не дабіліся мы адказа на пэўнае пытанне, але, напэўна, і атрымалі адказы ад Андрэя Дмітрыева, Тацяны Караткевіч. Дзякуй вялікі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. У студыі працаваў Зміцер Лукашук. А 16-й гадзіне у нас у эфіры Ганна Северынец са сваёй новай кнігай «Гатэль Бельгія». Слухайце, не адыходзьце.